адвентавыя рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам. Супакой і дабра, сябры, сардэчна вас вітаю ўжо ў апошнім выпуску нашых рэкалекцый, дзе мы шукаем вось гэтыя месцы, куды прыйшло збаўленне ў нашае жыццё, нашае канкрэтнае чалавечае жыццё, і той, который гэтае збаўленне прынёс туды, чыё нараджэнне мы вось-вось ужо зараз будзем святкаваць. Гаварылі мы з вами пра смерць, гаварылі з вами пра самотнасць, гаварылі з вами пра сэнс жыцця, а сёння надышоў час, каб пагаварыць пра вельмі нетыповае месца, куды прыходзіць збаўленне. Гэта наша вольная воля, наша чалавечая свабода. І здавалася б, што ўжо там? Там мы самі справімся, а оказывается не ўсё так просто. Калі пачаць здалёк, мне ў рукі трапілася аднойчы цікавая даволі кніга, якая з'яўлялася такім дыялогам у лістах, у ліставанні паміж Умберто Эко, прафесарам, вядомым аўтарам, пісьменнікам, постмадэрністам, гностыкам італьянскім і кардыналам Карло Марія Мартіні. Таксама добра адукаваным чалавекам, бібліістам, езуітам. Вось, і цікава тое, што гэтых двух асобаў паміж сабой мала што яднала. Адзін веруючы, другі не. Вось, адзін сярэднявеччам займаецца семётыкай, займаецца, другі займаецца святым пісаннем, так далей. Тут нібыта прастора тэксту іх яднае. І калі яны пачыналі гаварыць пра веру, такую рэчаіснасць складаную, рэчаіснасць вельмі такую, я б сказаў бы, сваю, асабістую, то пачалі, хочаш не хочаш, гаворку з этыкі. Чамусьці ў іх гэта перайшло ў ключы этыкі. І ввогуле, заўважце цікавую рэч, калі пачынаеш гаварыць з чалавекам, который у веры, скажем так, не лічаць сябе таким сталым бывальцам у сферы веры, а не з'яўляецца якім актыўным вернікам нейкай канфесіі, касцёла, так далей, то першае, на што ён зверне ўвагу, на бачныя рэчы. Гэта старая гісторыя бярэ свой пачатак яшчэ з паслання Якуба апостола, который кажа: калі твоя вера без учынкаў, вось пакажы мне сваю веру без учынкаў, это пакажу веру з маіх учынкаў. Вера ўплывае на жыццё, вера ўплывае на учынкі, вера ўплывае на тое, як я жыву. Гэта як бы зразумела, гэта як матэматыка, як 2x2. Але цікавая іншая рэч. Тое, што у гэтай сферы учынкаў, да якой часта веру зводзяць і з якой пачынаюць, трэба дайсці. Таксама праз выбар, праз прыняцце. Немагчыма жыць нейкім чынам, калі ты гэтага не прыняў. Альбо, скажем інакш, немагчыма быць шчаслівым, жывучы нейкім чынам, нават выконваючы даслоўна нейкія прадпісанні, выконваючы нейкія патрабаванні, нават калі яны добрыя, аб'ектыўна слушныя, нават калі тебе за гэта нешта паабяцалі, немагчыма быць шчаслівым, выконваючы гэта, калі ты усім сабой, ці ўсёй сабой не прыняў ці не прыняла тую крыніцу, з якой гэтыя вось прадпісанні, запаведзі, патрабаванні вынікаюць. Мы калісьці рабілі такі эксперымент. Калі рыхтавалі да сужанства, мы тлумачылі людзям 10 запаведзяў, бо для некаторых вось гэта з'яўлялася як бы крыніцай усяго. Вось у касцёле першапачатка. Мы, безумоўна, да гэтага яшчэ даходзілі праз сустрэчы, дзе гаварылі ввогуле пра Бога і так далей, пра тое, што кожны чалавек верыць, пра тое, як да этой веры даходзіцца. Мы тлумачылі 10 запаведзяў у ключы таго, што было б, калі б мы іх парушалі і жылі так, як нам хочацца. Калі б мы ішлі за гэтым імпульсам жадання, за імпульсам спакусы ў сабе. Вось, не так, што не рабіце, вось гэта не можна, а гэта можна, а гэта зрэд час, а гэта толькі калі Бог не бачыць, так далей. Не, мы гаварылі пра тое, што было б з намі, да чаго б мы дашлі. Калі б мы кожную запаведзяў сістэматычна парушалі, але такім чынам, і столькі, і так, як нам бы хацелася. Што б гэта зрабіла з нашым жыццём? Спойлер, нічога добрага з гэтага б не атрымалася. Кожная запаведзь, калі яе парушаеш, кожная запаведзь, калі ты грэбуеш ёй як дарожным знакам ад Бога, яна прыводзіць, на жаль, пасля не да канца шчаслівага жыцця, это мякка кажучы. І гледзячы на гэта, разумеем патрэбу волі чалавека. Бо калі ты бачыш гэта, калі ты перажыў гэта, калі ты гэта дасведчыў, ты ўжо як бы разумееш, што запаведь это добро. Нават калі ты сам не жывеш гэтым добром, разумееш, што ты слабы, каб жыць гэтым добром, ты не маеш сілы, але ўсё-такі ты бачыш добро ў гэтым Божым плане.
Але для таго, каб гэта ўсведаміць, трэба это перажыць, а часта кошты вельмі вялікія, часта можна жыццё сабе сапсаваць такім чынам. І таму, атрымліваецца, мусім прыняць, мусім паверыць. Тут дзейнічае наша воля. Такая рэчаіснасць і такі дар ад Бога, які мы атрымалі, воля разам з розумам дазваляюць нам жыць шчасліва. Тым розум, паводле філосафаў, дазваляе нам выбіраць паміж адной і іншай рэчаіснасцю, першай і другой, тое, што будзе добром, а воля дазваляе нам хацець імкнуцца да гэтага добра. Так вось, Христос уваходзіць у нашу вольнасць, у наш выбар. Чаму гэта маецца быць цяжкасцю? Усе рэчы, пра которые мы дагэтуль гаварылі, нейкім чынам з'яўляецца крыжом, цяжкасцю для нас. І смерць з'яўляецца нейкім такім месцам, з якім мы мусім лічыцца. І самотнасць з'яўляецца часамі не да канца нашым выбарам. І таксама пошукі сэнсу нас прыводзяць на розныя складаныя шляхі. Гэтаксама і з воляй. Воля гэта не толькі дар. Воля гэта яшчэ і заданне, з тае прычыны, што свабода выбіраць нясе за сабой наступствы. Кожны выбар нясе за сабой наступствы. І гэтыя наступствы гэта натуральны працяг гэтага выбару. Таму што калі б мы мелі магчымасць выбіраць без наступстваў, гэты выбар не быў бы сапраўдны. Это, ведаеце, гэта як нават і з фастфудам не параўнаеш. Гэта вось, гэта як у дзяцінстве дзеці гуляюць у пясочніцы і лепяць котлеты з пяску. Вось, которые не маюць ні выгляду, ні смаку сапраўднай стравы, да? Альбо гэта як вось это наборы для лялек, да? Пасуда для лялек. З яе немагчыма есці. Яна падобная на посуд. Усё гэткае самае, но няма пачуцця рэчаіснасці. Вось гэтаксама і з выбарамі, якія не мелі б наступстваў. Таму Бог, даючы нам свабоду, дае нам поўнае трохмернае вымярэнне рэчаіснасці. Дае нам магчымасць адчуваць, магчымасць з ім садзейнічаць, будаваць разам. Але гэта можа быць цяжарам. Таму што разуменне таго, што я дрэнна выберу, разуменне таго, што я памылюся, разуменне таго, што зараз мой выбар і вось гэтае кіраванне у пагоні за нейкімі імпульсамі, спакусамі і так далей, можа прывесці мне да няшчасця. Ніхто мяне за тага няшчасця не ўратуе, бо гэта не было б справядлівым, згодна з этой ідэяй, што Бог нам дае плёны таго, што мы выбіраем. Гэта можа быць прычынай невроза для чалавека. Гэта можа быць для чалавека прычынай нейкага такога падаўленага стану, таму што надо мной увесь час вісіць адказнасць выбару. Надо мной увесь час вісіць вось гэтая над маімі плячамі кувалда здаравенная, да, вось эта цяжа, эта пліта бетонная памылкі, якую я магу асягнуць у жыцці. Ведаеце, гэта пачуццё, калі ты экзамены здаеш. І аль так напісаць ці так напісаць. Гэта пачуццё, калі ты не ведаю, калі ты ноч перад сужанствам, перад шлюбам і перажываюць людзі, мне гэта шлюб браць ці не браць, і так далее. Гэта пытанне пра рэчаіснасць, якія змяняюць нашае жыццё. Гэта пытанне пра выбары нашыя. І калі б Бог у гэтым не быў, калі б Бог на нас гэта пакінуў, калі б Бог сказаў бы нам, што ну вы, рабят, самі давайте з гэтым разбірайцеся. Альбо прыміце плёны таго, што вы зрабілі. Мы былі вельмі няшчасныя. Таму што смерць Хрыста ляжала б на нашых плячах. І была б рэчаіснасцю, якую немагчыма адкруціць. І не было б ніякага збавіцеля, который б нас бы збавіў. А Христос тым, што ён уваходзіць у самы дрэнны выбар, які чалавек здзейсніў, і з гэтага самага дрэннага выбара робіць самае вялікае благаслаўленне, бо ён не можа іначай, таму што ён Бог, а Бог это само добро. Добро не можа зрабіць зло. Добро не можа прывесці да зла. Добро кіруецца заўсёды бок добра. Гэта прыводзіць нас да таго, што нават нашыя самыя вялікія памылкі, которые яму даручым, нават нейкія нашыя такія моманты, дзе мы абсалютна неправільна выбралі, калі яго туды пусцім, яму дазволім дзейнічаць. Калі яго міласэрнасці гэта паддадзім. У сакраменце споведзі для веруючых ці для тых, хто толькі яго адкрывае, калі нават сваімі словамі папросіш Бога ўвайсці ў эту сітуацыю, так далей. Ну, сакрамент, канешне, нішто не зраўняецца з гэтым. Вось, бо ён дзейнічае сам Христос моцай гэтага сакрамента. Мы бачым плёны. Бачым тое, што ён можа нават самую няшчаслівую сітуацыю, няшчасную, самую вялікую Галгофу зрабіць у васкрасенні. І гэта першая рэчаіснасць. Тое, што ёсць надзея. Та вялікая надзея у
гэтым мандражы правільных і няправільных выбараў. Ведаеце, калі чалавек толькі пачынае свой шлях хрысціянскі, вельмі часта ён впадае ў скрупулянства, у такі стан, калі грэх у яго уяўленні ці яе набірае росту такого самого Бог. То бок, калі рэчаіснасць граху, рэчаіснасць Бога, яны здаюцца чалавеку аднолькавымі. І чалавек вельмі баіцца граху, вельмі баіцца ад этого Бога адарвацца, который ён толькі пасмакаваў, паспрабаваў, адкрыў. І ўсё з'являецца грахом тады. Любая думка, которая там нават не твоя, дзесьці з'явіцца, нават намёк на нейкі грэх вельмі выбівае чалавека з каляіны. Это весь час споведзі дакладныя, перажыванні і так далей. Гэта такі момант, который трэба перарасці, такая хвароба росту. Асабліва у неафітаў, у людзей, якія пачынаюць шлях у хрысціянстве. І вось гэта бярэцца з любові да Бога, з прагнення быць з ім і са страху. І вось калі прыходзіць Бог, сваёй міласэрнасцю ён страх забірае. Заўважце, апостолы, которые баяліся падчас працэсу Езуса, падчас смерці Езуса, падчас мукі Езуса, калі яны з ім сустракаюцца, таксама баяцца. Яны баяцца перад тым, як з ім сустрэліся. Баяцца таго, як ён зарэагуе, баяцца таго, што ён скажа і так далей, баяцца таго, як людзі будуць рэагаваць на іх. Калі яны з ім сустракаюцца, у іх ужо няма страху, бо яны сустракаюцца з любоўю Божай, которая этот страх забірае. Бог, который уваходзіць у рэчаіснасць, у памылкі чалавечыя, Бог, который не столько з'являецца таким ласцікам, як бы уяўлялі, который стирае за сабой. Вот мы нешта набазгралі, а ён стирае. Можа і так здавацца, але тут усё нашмат глыбей. Ён не столькі абнуляе нейкія нашыя няправільныя рэчы, колькі ён дае нам магчымасць пагадзіцца з сабою самімі, колькі ён лечыць у нас раны, которые мы гэтымі выбарамі няправільнымі сабе задалі. Это першая рэч. Але другая справа, Христос, который прабачае, Христос, который першыя словы, который кажа апостолам, кажа супакой вам. Ён разумее, што это супакой ім патрэбны. Это не толькі прывітанне габрэйскае, шалом, которое традыцыйна ён которым да іх звяртаецца, але гэта таксама дыягназ. Это таксама яго акрэсленне на сітуацыю і лек на гэту сітуацыю, у которой знаходзяцца яго вучні, у страху перад ім, у страху перад сабой, у страху перад акалічнасцямі, перад наваколлем, которое вакол іх адразу пасля яго смерці. Ён кажа супакой вам. І Бог прыходзіць і дае нам супакой у нашых выбарах, кажучы, што пакуль мы жывем, пакуль ён ёсць, пакуль яго пускаем у нашае жыццё, нішто не будзе знішчана, нішто не будзе сапсавана. Калі мы з ім разам спрабуем гэта будаваць. Другая рэч, яна яшчэ цікавейшая. Безумоўна, у нас ёсць это наша воля і жаданне, каб было па-нашаму. Паступова будучы з ім, адкрываем, што па-нашаму не заўсёды добро. Адкрываем, што яго воля, добравольнае прыняцце яго волі, якое мы робім праз то, што сваю волю даем яму, кажам, Божа, хай будзе так, як хочаш ты, а робім гэта нават несвядома некалькі разоў на дзень, калі молімся Ойча наш, кажучы, будь воля твоя, мы дакладна гэта робім, кажам, няхай будзе так, як хочаш ты, а не так, як хочам мы часта, альбо няхай мы хочам таго, што хочаш ты. Гэта таксама лякуе сітуацыю. Гэта нам дае пачуццё таго, што ён ёсць, што мы разам з ім, што мы не адныя, што мы не цягнем вось гэтую патрэбу абірання, выбірання, вырашання самі па сабе. Адна з маіх добрых знаёмых, которая з'яўляецца няверуючай асобай, калісьці мне сказала, што я не то што заздрошчу вам, но так трошки як бы вас разумею, ну і трошки можа і заздрошчу хрысціянам, таму што у вас ён ёсць. Вот я сама мушу выбіраць. Я сама мушу вырашаць, у вас ёсць падтрымка. Ты ведаеце, калі у цябе ёсць бацькі, і калі адчуваеш падтрымку бацькоўскую, сам робіш ці сама і вырашаеш, і ўсё, але адчуваеш, што у цябе ёсць фундамент, у цябе ёсць крылы ззаду, у цябе ёсць падтрымка, у цябе ёсць іх любоў. Яны не мусяць табе нічого казаць, як табе зрабіць. Ты не мусіш па 5 разоў тэлефанаваць дадому і пытацца, там, мама, як там гэта і гэта. Гэта ў студэнцтве так бывае, я памятаю, у кулінарных справах вельмі часта тэлефанаваў да хаты, калі пачаў сам нешта кулінарыць, але сэнс менавіта ў тым, каб адчуваць, што ёсць хтосьці апрача цябе, каму не ўсё адно. І вось гэткім чынам дзейнічае таксама міласэрнасць Божая, і гэткім самым чынам адчуваюць, што ёсць ён, што ён таксама хоча добра, можам добровольна прымаць яго пункты гледжання. Каб нашу волю з'яднаць з воляй Божай.
каб навучыцца глядзець так, як глядзіць ён на рэчаіснасць, я ўж прагаварыўся, праспойлерыў. Каб з'яднаць нашу волю, трэба навучыцца глядзець так, як глядзіць ён. Менавіта тады это адбываецца, калі мы дабравольна хочам паглядзець з Божага боку на рэчаіснасць. Калі мы нават не то, што можа хочам, а часамі яно здараецца само. Бог нам паказвае, глядзі, а вось гэта яшчэ так. Перакруці сітуацыю, змяні пункт гледжання. Тады мы разумеем, што яго намеры лепшыя. Можам, як дзіця, адрухова ўсё-такі стаять на сваім, казаць, Божа, ну, топаць нагой, не ведаю, плакаць, крычаць, казаць, Божа, хачу, вот, як я хачу. Я хачу так, як я хачу. Але паступова бачыш, што гэта не прыносіць задавальнення, не прыносіць насычэння. І тады выбіраць, як хоча ён. І кажучы пра вось гэты момант, сам Христос з'яўляецца для нас знакам. Сам Христос, як пісаў святы Банавентура, мой сабрат, ўсё, што ён рабіў, ўсё, што ён казаў, гэта навука для нас. Ён падданы волі Айца. Не таму, што мусіць гэта зрабіць. Ён вельмі часта кажа, я прыйшоў, каб здзяйсняць волю Божую. У пэўным месцы Евангелія святога Яна, дзе пасля размовы з самарытанкай пры студні, ён кажа, што у мяне ёсць ежа, которую вось вы не бачыце апостолам. Яны думаюць, што яму хтосьці даў там паесці, прынес. А ён кажа пра волю Божую. Я спаўняю Божую волю, гэта як ежа для мяне. Знаеце, гэта мяне насычае. Жыць так, каб тое, што хоча Бог, цябе насычала. Каб выбар, который Бог робіць адносна цябе насычаў. Гэта вельмі класнае адчуванне, гэта вельмі моцнае адчуванне, і думаю, што кожны з нас у сваім хрысціянскім жыцці хоць некалі гэта адчувалі, гэта дасведчылі. Але мы не можам жыць самі па сабе так увесь час. І вось яшчэ адна рэч, якая прыносіць збаўленне ў сферу нашай волі, нашых выбараў, часамі складаных, часамі балючых, гэта ласка Божая. Езус, разумеючы, што апостолы слабыя, робіць тое, што робіць кожны чалавек, который хоча паказаць свой куншт майстра. З дапамогай марных інструментаў зрабіць нешта цудоўнае. Канешне, з дапамогай добрага інструменту хтосьці б сказаў, кожны зробіць. А вось маючы марны інструмент зрабіць нешта цудоўнае, можа толькі чалавек, который дасканальна валодае інструментам. І Христос бярэ апостолаў самых такіх марных у сэнсе кіравання, у сэнсе менеджменту, у сэнсе нейкай нават чалавечай сталасці, самых неадпаведных людзей, которые ўжо за 3 гады 1000 разоў яму даказалі, што яны самі па сабе, калі б праходзілі нейкі кастынг на кіруючыя пасады ў новаствораным касцёле, не прайшлі абсалютна яго. Самі па сабе, калі б яны стваралі, здзяйснялі вось тое, да чаго ён заклікае, яны і кроку б не зрабілі. Але ён дае ім ласку, ён дае ім Духа Святога, ён дае ім здольнасці, і гэта змяняе іх. Ён не дае ім здольнасці, каб паказаць, што вось яны былі слабыя, і вось яны малацы. Павел пра сябе пісаў святы, усведамляючы гэта, што з аднаго боку ён Паўла слабога і таго, хто быў амаль што нічым, ён зрабіў апостолам, да? І гэта паказвае бязмежжа міласэрнасці Божай, яго любові, яго такой чуласці, далікатнасці ў стасунку да гэтага слабога чалавека. Але гэта змяніла Паўла. Мы глядзім на плёны, мы па-чалавеча глядзім на то, што зрабіў Павел як апостол, як місіянер, але ўсё гэта змяняла Паўла і дазваляла яму стаць такім, якім ён ёсць. Бог часамі дае нам ласку не толькі для таго, каб праз нас зрабіць, а таксама, каб нас зрабіць. Каб з нас вылепіць тых, якіх ён задумаў. Каб з нас стварыць тых, якія падобныя да яго у самых лепшых сваіх праявах, у пэўнай дасканаласці. Ён кажа, я святы, будьце святымі. Ён кажа, я кадош, я іншы, будьце іншымі. Будьце так, як бы не з гэтага свету. Будьце іншыя ў стасунку да таго, што абірае гэты свет. Не таму, што трэба, таму, што вы так захочаце. Вогуле запаведзі пабудаваныя вельмі цікавым чынам. Яны не кажуць, не рабі так. Яны кажуць, не будзеш так рабіць. І гэта з аднаго боку загад, а з другого боку абяцанне, што мы сапраўды ў пэўным моменце зможам так жыць. Што зможам бачыць сэнс у тым, каб не рабіць таго, што з'яўляецца злом для нас, і выбіраць тое,
што для нас з'яўляецца добром. Дарагія, гэта наша апошняя з вами сустрэча, і хачу павіншаваць вас з нараджэннем таго, які прыносіць святло, любоў і радасць ва ўсе нашыя смерці, усе нашы адзіноты, пошукі сэнсу і самотнасці. І хачу пажадаць вам і сабе, каб у тыя месцы, дзе цёмна, увайшло святло, каб тыя месцы, дзе няма любові, прыйшла любоў, а ўсё это адбывалася праз тое, што Бог перамяняў нашае сэрца. Бо хопіць перамяніць толькі сэрца, і змяняецца ўся рэчаіснасць, змяняецца пагляд на яе і ўспрыняцце яе. Таму няхай Христос змяняе нашае сэрца сваёй любоўю і сваім нараджэннем. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця. Цяжка ўцяміць і акрэсліць свой намер, я паспрабую сказаць, што думаю цяпер, сілы губляю у штодзённай барацьбе, сурасуперак я пазнаю цябе. У кожным слове чую я цябе. Праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця. Я маю планы, што памерам з кантынент у перспектыве все яны знішчацца ўшчэнт, па новай склеіць паламанае жыццё. Спачатку пачынаецца ўсё, з табою пачынаецца ўсё. Праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця. Досыць казанняў і засілля марных слоў, лічыцца толькі міласэрная любоў. Праз маё эго бы заезжаны асфальт, надзеі правіваецца трава, даверу правіваецца трава. Праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця. Праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця прарастаеш сваёй воляй, праз асфальт майго жыцця. Праз асфальт майго жыцця. Адвентавыя рэкалекцыі з айцом Яўгенам Голубам.